Мяне персанальна бесіць, калі блытаюць Салігорск і Светлагорск. Ці не чакае Салігорск лёс нейкага умоўнага Дэтройта ў ЗША? Пазітыўных сцэнароў у бліжэйшай перспектыве, я, на жаль, не бачу. Здароўкі, вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Еўген Меркіс. Паехалі! Горад з самымі высокімі заробкамі па краіне і самай высокай шчыльнасцю насельніцтва на квадратны кіламетр. Горад рабочых з гонарам, што не баяцца змагацца за свае правы, але зараз маюць няпэўную будучыню. Зрэшты, як і большасць беларусаў. Пагамонім сёння пра Салігорск з актывістам Паўлам Батуевым. Павел, якая зараз атмасфера ў горадзе? Як, напэўна, і ва ўсёй Беларусі, атмасфера такой неупэўненасці. Калі мы гаворым пра Салігорск, это такі фактычна горад аднаго прадпрыемства, якое патрапіла да таго ж пад санкцыі. І натуральна, што ў людзей галоўнае пытанне, якое іх цікавіць, гэта пытанне заробку, перспектываў заробкаў. І акурат тут з перспектывамі не ўсё так адназначна, не ўсё так бесхмарна. А санкцыі наогул дзейнічаюць, бо даводзілася чытаць бравурныя такія справаздачы, што людзі ў шахтах, пакупнікі на калі ёсць, адгрузкі ідуць, што ўсё ідзе па плане. Значыць, трэба быць вельмі вялікім аптымістам, каб лічыць, што ўсё нармальна. Агулам зараз сітуацыя на рынку калія склалася такая, што кошты на ўгнаенне б'юць усе рэкорды, і асноўны маршрут, які быў працоўным шмат гадоў, быў асноўным, транзіт праз Літву, праз Клайпеду, ён з аб'ектыўных прычынаў зараз не працуе. Быў, значыць, альтэрнатыўны маршрут, больш такі звязаны з такімі больш лагістычнымі выдаткамі, маршрут праз Украіну, Мікалаеўскі порт. Адназначна, што гэты маршрут не працуе таксама. Яшчэ застаецца Расія, і там проста няма неабходнай інфраструктуры для перавалкі гэтых угнаенняў. Шахты зараз, па маёй інфармацыі, не працуюць. Там ідзе, значыць, імітацыя бурнай дзейнасці. У нас, маўляў, ідуць астановачныя рэмонты. І, па-мойму, ні адзін з 6 руднікаў проста зараз не працуе. І натуральна, што калі кошты зараз рэальна б'юць рэкорды, праводзіць нейкія рэмонты на прадпрыемстве не ўводзін вымяняемы кіраўнік не будзе, бо самы час рубіць бабло. А для гэтага трэба нейкія маршруты з транзітам, а іх няма. І няма, наколькі я разумею, старых гэтых партнёраў, якія ахвотна набывалі беларускі калій. Там гаворка не толькі пра Яру, там і пра іншыя краіны, якія набывалі беларускі калій, то зараз, па-мойму, максімум праблемаў. І, шчыра кажучы, я нават не бачу нейкага прасвету, у якім бачна вырашэнне гэтых праблемаў. А як гэта адбіваецца на самім горадзе? Можа, там нейкія кавярні ўжо зачыніліся, бо цяперака да іх ніхто не ходзіць? Ці заўважна гэта наогул неяк па настроях гараджанаў? Галоўнае, яшчэ, што трэба ведаць пра Салігорск, гэта апроч Салігорска, дзе галоўнае прадпрыемства Беларускалій, яшчэ ёсць шэраг прадпрыемстваў, якія працуюць, і іх праца завязана так ці інакш горадаўтваральнае гэтае прадпрыемства. То бок это альбо фірмы, якія аказваюць нейкія тэхнічныя паслугі на прамысловых пляцоўках Беларускалія, альбо фірмы, якія робяць нейкае абсталяванне там горнае для шахтаў, альбо нейкую аўтаматыку. І наколькі я ведаю, у гэтых прадпрыемстваў, то бок фармальна гэта не Беларускалій, але это прадпрыемствы, якія на Беларускаліі завязаныя, і ў іх Беларускалій з'яўляецца асноўным працадаўцам. І наколькі я ведаю, у гэтых прадпрыемстваў далёка не ўсё так добра. Значыць, там і скарачэнне
заробкаў было, і нават гаворкі былі пра тое, што не поўны працоўны тыдзень. Я кажу на ўзроўні такіх чутак, бо я на гэтых прыемствах не працую, але вот тое, што чуў ад знаёмых сяброў у Салігорску, то як бы такія перспектывы дастаткова змрочныя. Кепская карціна. А я вось чуў такое меркаванне, што Салігорск горад, які больш за ўсё не любіць Ціханаўскую. Бо шмат рабочых асацыююць свае праблемы на вытворчасці, накладзеныя там санкцыі з актыўнасцю Святланы Георгіўны ды ейнай каманды. Гэта наогул так? І якія палітычныя сімпатыі і антыпатыі наогул у гараджан? Я, шчыра кажучы, першы раз такую чую канцэпцыю. Я думаю, што для людзей з нейкім крытычным мысленнем і зачаткамі нават мінімальнымі логікі гэтая канцэпцыя гучыць, мякка кажучы, непераканаўча, бо калі прапаганда там крычыць, што Святлана Георгіевна это звычайная домохозяйка, якая там лепіць свае котлеты, ну тады неяк нелагічна, як эта домохозяйка можа спыніць, стварыць праблемы для прамысловага гіганта нумар 1 у Беларусі. Вось, я такой канцэпцыі не чуў, як бы таму мне здаецца, што шмат хто разумее акурат, што праблема не ў Ціханаўскай, а ў Лукашэнку, які з умоўнага гаранта стабільнасці зрабіўся такім таксічным персонажам і крыніцай нестабільнасці. Вось. Мне цяжка сказаць, якая з гэтых канцэпцый дамінуе ў Салігорску, бо ў маім атачэнні, у атачэнні маіх сяброў, вот тое, што я гучу пра Лукашэнку, хутчэй вось гэта больш асноўная тэорыя. У нейкіх людзей, у якім думкі укладаюць у галаву з беларускага тэлевізара, ну, магчыма, ёсць такая пра Ціханаўскую думка, ну, але она такая, скажем так, не дамінуючая ў горадзе, то гэта напэўна. Калі адкінуць праблемы з санкцыямі, рэалізацыяй прадукцыі, там, калі б усё было добра, на колькі год наогул хопіць тых самых запасаў калію? Ці не чакае Салігорск лёс нейкага умоўнага Дэтройта ў ЗША, які раней таксама быў буйным горадам, выпускаў сотні тысяч аўтамабіляў, залежаў ад гэтай галіны, а калі яна накрылася, то пачаў выміраць. Ці не чакае такі лёс Салігорску? Маё галоўнае пытанне. Ну, значит, натуральна, на некаторых рудніках, якія там працуюць там дзесяцігоддзямі, ёсць уже такая выпрацоўка гэтай руды, але паралельна ж пабудаваліся некалькі руднікаў, которые здабываюць соль трохі ў іншых месцах. Таму такой вот перспектывы 10-20 гадоў, што там будзе ўсё кепска, такога няма. Да таго ж Беларускалій вот будаваў у Петрыкаве руднікі, ну і фабрыку, як бы это дастаткова далёка ад Салігорска, і ў Любані, ну там уже будаваў Слаўкалій, Гуцерыев. Ось, то бок у Беларусі запасы калійных угнаенняў дастаткова шмат. Ну, гэта не значыць, што не трэба рабіць нейкую там дыверсіфікацыю ў горадзе, каб былі нейкія іншыя накірункі дзейнасці, якія прыносілі гораду профіт. Вот. Я не бачу, што нешта ў гэтым накірунку робіцца, як бы. Вот. Але ў любым выпадку гаворкі, што праз 20 гадоў, умоўна кажучы, Салігорск ператворыцца ў Дэтройт, ну вот такога няма, але мы гаворым з улікам таго, што няма санкцый. Вось. Як будзе горад жыць ва ўмовах, калі асноўны працадаўца пад санкцыямі, ну мне як бы складана спрагназаваць. Ну, то пажывем пабачым. А калі вярнуцца ў гісторыю, вось, можа, паразмаўляем пра 2020, як ён прайшоў у вас, чым, можа, адрознівалася актыўнасць у Салігорску ад іншых беларускіх гарадоў? Я спачатку, напэўна, адзначыў, што такіх вось масавых мітынгаў, іх на маёй памяці ў прынцыпе не было у горадзе, ну, то бок ніколі. У мяне дома там захоўваўся адзін час фотоархіў, умоўна кажучы, БНФ, то бок там ёсць фоткі нейкіх мітынгаў з пачатку 90-х, і тыя мітынгі таксама былі непараўнальна больш малалюднымі, вось, тым, што было ў 20-м годзе.
То бок калі я ў жніўні пабачыў на плошчы там 2 з нечым тысячы чалавек, то я, мягка кажучы, быў здзіўлены. Вось. А нават я быў здзіўлены яшчэ на этапе збора подпісаў. Я ў той момант яшчэ працаваў у Польшы, але адпаведна там чытаў, адманіторваў навіны з Салігорска, то такой актыўнасці вось людзей, которые стаялі цярпліва ў чэргах, каб падпісацца за нейкага кандыдата. Вось такой актыўнасці ў горадзе я проста не то, што я не памятаю, яе не было ў прынцыпе. Вось, а калі казаць пра 20-й год, чым ён быў адметны адносна вось іншых гарадоў, гэта, напэўна, што такім рухавіком у горадзе это былі людзі, которые працуюць акурат на Беларускаліі. Вось, это людзі, якія па беларускіх мерках зараблялі сур'ёзныя грошы, якія там часам іхныя заробкі там вымяраліся некалькімі тысячамі небеларускіх грошай. І гэтыя людзі, вось, не гледзячы на тое, што яны паставілі на кон, як бы гэта пафасна не гучала, свой дабрабыт, яны вельмі актыўна ўдзельнічалі ва ўсіх мерапрыемствах, ва ўсіх пратэстах. У адрозненні, напрыклад, ад працоўнікаў прадпрыемстваў, дзе заробкі па 400, па 600 рублёў. Вось, я не ведаю, чаму людзі як бы так баяцца страціць 400 рублёў заробку. І вось адметнасць такая, што вот менавіта шахтары, там далёка не ўсе шахтары, у нармальным разуменні гэтага слова, але супрацоўнікі Беларускаля, вось яны былі не больш актыўнымі, яны стварылі стачку. Вось, шмат каго з гэтых людзей ведаю асабіста, і это людзі, якіх я безмерна паважаю. Паразмаўлялі пра сумнае трохі, але, можа, самы час паразмаўляць і пра станоўчае. Распавядзі, можа, якія плюсы жыцця ў Салігорску? Скажем так, горад дастаткова кампактны, максімальна кампактны, я б сказаў, для колькасці насельніцтва, якое ў ім жыве. І з гэтага вынікае адзін плюс, якім я актыўна карыстаўся, это вельмі таннае таксі. Напэўна, это самае таннае таксі ў Беларусі. Што яшчэ з плюсаў? Геаграфічна ён размешчаны дастаткова ўдала, то бок побач Менск. Гэта там 1,5 гадзіны маршруткай дабірацца да Менску. Гэта горад, які выглядае найбольш гарадскім у маім уяўленні. Што я маю на ўвазе? Дастаткова шмат у Беларусі гарадоў, у якіх забудова выглядае так дастаткова дзіўна, тут нейкая панелька, тут нейкая паміж імі нейкі прыватны сектар, які не заўсёды выглядае годна для горада, скажем так. То ў Салігорску прыватнага сектара вельмі мала, выглядае ён дастаткова добра. І вот это такі горад у гарадскім разуменні гэтага слова, калі так можна сказаць, без гэтых элементаў сельскага жыцця, скажем так. Горад без вёскі – гэта сапраўды нешта не зусім тыповае для Беларусі. А як гэта жыць у горадзе без нейкай вялікай гісторыі, які быў фактычна заснаваны з нуля? Для мяне горад, скажем так, это перадусім людзі. Людзі ў Салігорску добрыя, я думаю, як і ва ўсёй Беларусі. Вось, таму ніякага там дыскамфорту, што гэта горад без каранёў, мне асабіста ніякага такой дыскамфорту не дастаўляла. Вось, конечно, калі б мясцовыя ўлады там больш пра гэты горад дбалі пра яго архітэктурнае аблічча, будавалі нейкія дамы больш разнастайныя, чым звычайныя тыпавыя панелькі, напэўна, ён выглядаў больш камфортна, больш прывабна. Але, ў прынцыпе, это горад, які дастаткова камфортны для жыцця, які мне падабаецца і які я люблю. Гэта цалкам зразумела. А чаго не хапае Салігорску і якія праблемы ў вас ёсць? Я чытаў пра самую высокую шчыльнасць насельніцтва, да? Нібыта на тэрыторыю 15 квадратных кіламетраў у вас пражывае 107 тысяч чалавек.
То бок гэта атрымліваецца там каля 7000 на 1 квадратны кіламетр. Пры гэтым у тым жа Менску такі паказнік складае 5,6 тысяч. Гэта не цісне? Значит, Википедия дае нагул там лічбу 11 тысяч квадратных километров. Але я б таксама не сказаў, што это даставляе нейкі дыскамфорт. Ну, хіба што, можа быць, там у двара там няма месца для паркоўкі. Часто дастаткова, але это, в принципе, это не толькі праблемы салігорскія. Я думаю, что это проблема абсолютной большасці беларускіх гарадоў. Таму ніякага дыскамфорта гэта не даставляе. Чаго не хапае, я не ведаю. Я так боюся так занадта пафарна закидывать вельмі моцна вуду наперад, але мне не хапае, каб ва ўлады было агульная візія развіцця горада. Бо, напрыклад, горад дастаткова такі ўплывовы ў рэгіёне, побач ёсць, напрыклад, там Любань, Слуцк, камунікацыя з імі вельмі кепская, рэальна прасцей з Салігорска прыехаць у Менск, чым у Слуцк. І калі б там было, я не ведаю, канцэпцыя там развіцця грамадскага транспарта, якая там спалучыла там нейкімі хуткаснымі лініямі Слуцк, Любань, стварыла там дадатковую мабільнасць жыхароў, каб улада дбала пра нейкую рэальную дыверсіфікацыю, каб была ў іх нагул бачанне, што карысныя выкапні это добра, але свет жыве ў постінфармацыйны такі час, постіндустрыйны дакладней. І што трэба яшчэ дбаць пра развіццё, не ведаю, там айцішачкі, умоўна кажучы. Это мы зноў кажам безадносна да падзеяў, якія адбыліся, бо, канешне, у таго, што з айцішачкай адбылося дастаткова летуценна так разважаецца ў Салігорску, можа быць нейкі такі хаб тэхналагічны, але, напрыклад, там абсалютна рэальна мог бы быць такі медычны хаб, каб людзі прыязджалі там за медычнай дапамогай са Слуцку, з Любані, і не было ў іх патрэбы там ехаць у Менск. Прасцей, по-моему, 30 километров до Салігорска доехать, чым там 150 з Любані до Менску. Мне не хапае реально такого нейкага канцэпта развіцця горада. Але это зноў-такі праблема, напэўна, любого беларускага горада. Такая не унікальная праблема, як мне падаецца. Адносна айцішачкі я прыгадаў таксама сваё пытанне пра моладзь. Бо звыклая праблема нашых гарадоў – гэта брейн-дрейн, адток мазгоў, так бы мовіць. А ў вас атрымліваюцца самыя высокія заробкі і перспектывы, дык навошта з'язджаць? Якіх стратэгій тады прытрымлівалася ці прытрымліваецца моладзь і у цэлым жыхары Салігорска? Ніхто не ездзіў на заробкі ў Польшчу? Да, дарэчы, цяжка сказаць, якой стратэгіі будзе прытрымлівацца моладзь зараз, бо ўсё ж такі рэальнасць так змянілася там за апошнія 2 гады. Але казаць нагул пра мой клас, у якім я вучыўся, в прынцыпе, там шмат з кім падтрымліваю адносіны, але мы гаворым, я ў 99-м годзе скончыў школу, пра час, у якім айцішачка яшчэ была ў такім зачаткавым стане, альбо і нагул там не было. Таму так нерэпрэзентатыўная выбарка, скажем так, але ў мяне, напрыклад, большасць маіх школьных сяброў засталася у горадзе. Што яшчэ можна сказаць пра Салігорск, што нават, калі мы гаворым там пра пачатак 2000-х, дастаткова шмат людзей ехала на вучобу за мяжу. Я б сказаў, што этот тренд з'явіўся нават раней, чым там у заходніх частках Беларусі людзі там масава паехалі вучыцца ў Польшу. Салігорска, напэўна, гэта дзякуюць таму, што бацькі гэтых студэнтаў зараблялі болей, чым у іншых кутках Беларусі грошай і маглі дазволіць сабе вучыць дзяцей, напрыклад, у Чэхіі. То бок не так мала людзей паступала ў Чэхію. Мне здаецца, што людзі, якія з'ехалі акурат вучыцца за мяжу, то большасць хіба што там і засталася.
Але, ну, вот, напрыклад, ніколі не было такога на маёй памяці тренд, каб ён быў масавы, каб людзі ездзілі на заробкі ў Расію ці ў Польшу. Як бы зараз сітуацыя натуральна змянілася, як бы яна звязана, ну, з такой агульнапалітычнай сітуацыяй у Беларусі. Таму так цяжка сказаць, якой там стратэгіяй будзе прытрымлівацца моладзь, бо мне здаецца, што Беларускалі, як там працадаўца патэнцыйны, то ён трохі згубіў сваю вартасць, прынамсі у тых, хто будзе там паступаць у бліжэйшы час, бо як бы абсалютная непэўнасць, абсалютная невызначанасць, незразумела, ці гэты працадаўца нагул будзе ў стане гарантаваць нейкі там раней задаць высокі стандарт. Слухай, там у цябе яшчэ было пытанне, якое ты мне там папярэдне закідываў пра праблемы Салігорска. Я б хіба што дадаў бы, што такая праблема не унікальная для горада, але это пытанне такі сістэмны баг ва ўсёй Беларусі. Гэта адсутнасць выбараў мясцовага кіраўніцтва. Калі браць, напрыклад, Салігорск, то нейкі умоўны там старшыня выканкаму, не мэр, як это там часам модна казаць, тут зашмат гонару гэтым людзям назваць мэрам, от менавіта старшыням выканкаму. Гэта безініцыятыўныя людзі, якія разумеюць, што іх сістэма, ну, Лукашенко, умоўна кажучы, паставіў на гэтую пасаду, і яны разумеюць, у чыіх інтарэсах яны мусяць дзейнічаць. То бок, калі былі выбары, яны разумелі, што гарантыя іхняга дабрабыту – это эфектыўная праца на пасадзе, то тут яны разумеюць, што гарантыя іхняга дабрабыту – это абслугоўванне сістэмы, якая рэтрансляцыя павесткі сістэмы, якая іх на гэтую пасаду паставіла. І вот калі мы гаворым пра Салігорск, там, напрыклад, у нас пазамінулы старшыня выканкаму, якога паставілі кіраваць найбольш такім прамысловым горадам Беларусі, вось ён да гэтага быў намеснікам старшыні Слуцкага раёна па сельскай гаспадарцы. Ну, як чалавек, які абсалютна некампетэнтны, ён не вырас у гэтым горадзе, ён не падсправаздачны жыхарам горада. Я таксама сумнююся ў ягонай кампетэнцыі ў сельскай гаспадарцы, там, скажем так. Вось, як ён можа эфектыўна кіраваць горадам, як гэты горад развіваць. У іх няма ініцыятыўнасці нейкай, то бок яны нават нейкую добрую ініцыятыву яны не падтрымаюць, таму што, ну, а навошта? У яго заробак ад гэтага не залежыць, у яго няма нейкіх выбараў, якія яго там з пасады могуць адхіліць. Вось, і у яго няма проста ніякай матывацыі працаваць у інтарэсах гараджанаў, развіваць гэты горад. І мы маем вот такую сітуацыю, калі вот гаварыць пра Салігорск, это, дарэчы, дастаткова унікальная сітуацыя, калі у нас з апошніх, напэўна, 6 ці 8 старшыняў выканкама там супраць 4 ці 5 заводзілі крымінальныя справы па карупцыйных вось гэтых штуках, мутках розных. Вось, ну, у тым ліку ты старшыня Рымашэўскі, который па сельскай гаспадарцы быў, а тут горад з грашыма, як бы вялікая спакуса там нешта утануць. У нас у Гомлі тое ж самае ёсць. У нас нават захавалася прымаўка «Піліпец сядзіць, а справа яго жыве», бо колішні так званы мэр таксама ў свой час прысеў. Таму гэта агульная праблема. Хацеў закрануць тэму мясцовага патрыятызма. У нас, канешне, ёсць гарады, дзе з гэтым, можа, там трохі лепей, ёсць аўтсайдары. А як з гэтым у вас? Ці ўплывалі на гэта нейкія лакальныя падзеі кшталту, ну вось, перамогі салігорскага шахцёра ў футбольным чэмпіянаце? Наколькі гэта знесла дах гараджанам, которых часта называюць кратамі? Дарэчы, ці крыўдліва гэта гучыць? Кратамі канкрэтна называлі фанатаў. Вось, я не сказаў, што там нейкая ёсць такая рэгіянальная спецыфіка, яка б там у плане патрыятызма кардынальна адрознівала Салігорск ад іншых гарадоў. Ну, то бок у маім дзяцінстве былі там нейкія вершыкі, там што-то ад находкі да паміра Салігорск сталіца міра, нешта такое. Вот.
напрыклад, ну але не больш за тое. Вось, у мяне, напрыклад, большасць маіх знаёмых там за футболам асабліва не сочыць, то бок гэта ніяк не ўплывае там на твой лакальны нейкі патрыятызм. Таму мне так дастаткова цяжка распавесці, што там такога ёсць. А якія стэрэатыпы даводзіцца абвяргаць часцей за ўсё? Ці ёсць нешта, што бесіць? Мяне персанальна бесіць, калі блытаюць Салігорск і Светлагорск. Класіка. Галоўны стэрэатып пра Салігорск – гэта наркаманія. Гэта стэрэатып, які не стэрэатып, скажем так, таму яго так проста не абвергнеш. Салігорск – это таксама вельмі вялікая колькасць там хворых на ВІЧ-інфекцыю. Это таксама не стэрэатып, гэта праўда. Ёсць стэрэатып, што ў Салігорску там з-пад крана цячэ салёная вада. Вось гэта акурат стэрэатып. Ну і шмат хто думае, напэўна, што шахты знаходзяцца прямо пад горадам, і тэарэтычна Салігорск там не звергнецца, не ведаю, кудысьці там в падземелье. Гэта стэрэатып таксама. Слухай, ты вось закрануў тэму наркаманіі, з якой асацыяваўся і ўжо ўзгаданы Светлагорск, але наколькі я чытаў, там сачыў за сітуацыяй, размаўляў з месцічамі з шацілак, дык яны гэтую сітуацыю ўсё ж такі ўзялі пад кантроль. Чаму тады ў Салігорску гэта дагэтуль так актуальна? Усе фанаты спайсаў ці проста няма куды грошы падзець? Якія там тренды, тэндэнцыі? Мне цяжка сказаць, што там зараз в трендзе. Калі раней это была там макавая саломка і такія там нейкія самаробныя пяты, пасля быў тренд, калі пайшлі спайсы, это таксама не лакальная нейкая фішка, это ва ўсёй Беларусі было, пасля пайшлі бобкі, вось гэты мак, які рэалізоўваўся на рынку нейкімі сумнеўнымі персанажамі, там быў дамешак саломы, як быццам бы тэхнічны. Мне здаецца, што зараз як бы ў трендзе больш такая нейкая хімія. Я думаю, праблема ў тым, што это не так дорага каштуе. Вось, я, напрыклад, сидзеў калі у снежні на сутках. Я ўвесь свой тэрмін адбываў на ізалятары. У нас он умоўна падзелены на тых, хто адбывае адміністрацыйны арышт, і той, хто чакае, той, хто затрыманы па крымінальных артыкулах. Вот я сидзеў на у крымінальных камерах. Вось са мной сидзеў, напрыклад, мінёр, так званы закладчык, супрацоўнік наркашопа, як это сказаць. Вось ён менавіта зменку прыязджаў рабіць свае закладкі у Салігорску. Ну і наколькі я разумею, менавіта з той нагоды, што тут ёсць дастаткова шырокі рынок для збыту вось гэтых усіх рэчываў. Ну да, грошы ёсць. І ёсць у мяне таксама сумневы, што там вельмі радыкальна пераламілі там тренд у Светлагорску. Мне здаецца, што гэта праблема, якая ў Беларусі дастаткова актуальная. Таксама там у Пінску, у Жлобіне, у Новополску. Але Салігорску гэтым шэрагу ён адназначна, як бы гэта сумна не гучала, трымаецца в топчыке. Будзем спадзявацца, што гэты тренд ўсё ж такі ўдасца пераламіць. Мне яшчэ пара пытанняў пра будучыню. Вось тваё меркаванне, як і калі ў нас усё зменіцца? Выкладвай свой прагноз, рабі стаўкі, потым спраўдзім. Мне цяжка так разважаць. Скажем так, вялікага аптымізму сённяшняя сітуацыя у мяне не выклікае. Калі раней, скажем так, Лукашенко пазіцыянаваўся як гарант нейкай незалежнасці, хай гэта для мяне была ідэалагічна чужая дзяржава, назовем яе там умоўна чырвона-зялёнай, але яна дэкларавалася як беларуская, то зараз мне здаецца, што вось гэты таварыш, ён з радасцю здасць Беларусь усходняму суседу. І, як бы прапаганда наша, як бы понятно, што яна абслугоўвае бягучы момант. Сёння яна кажа адно, а заўтра будзе заказ агучваць іншую павестку.
і яна будзе без увагі на тое, што казала раней, тапіць за іншае. Таму як бы мой самы вялікі страх, што Беларусь як незалежная дзяржава знікне. Я не ведаю, ці яна не знікла ўжо, бо калі я вот адсочваю навіны, што там адбываецца, ну, складваецца такое ўражанне, як бы і прапаганда ўжо як бы фактычна ретранслюе нейкія такія расійскія наратывы. І Беларусь, якая там ніколі асабліва прававой дзяржавай не была, зараз скацілася ў просто адкровенны такі тэрор, як бы гэта ўжо не рэпрэсіі, то ў маім разуменні гэта менавіта тэрор насельніцтва. Таму нейкія рабіць прагнозы, ну, я не ведаю. Не бяруся, скажем, на сённяшні момант тое, што я бачу, што десяткі тысячаў людзей з'язджаюць. Гэта з'язджаюць людзі, у якіх ёсць нейкія амбіцыі, у якіх ёсць жаданне нешта рабіць, развівацца асабіста, тым самым рухаць краіну наперад. І гэта для краіны катастрофа. Я кажу там не толькі пра айцішачку, такая як бы на слыху, я кажу там пра лекараў, бо калі мы кажам нават пра праблемы Салігорскай, то ў тым ліку недахоп лекараў, нягледзячы на гэтыя такія сярэднія заробкі, якія быццам бы там высокія. Я кажу таксама пра людзей, якія там, не ведаю, займаюцца там ремонтамі, электрыкай, там чым заўгодна. Найбольш актыўныя людзі, у якіх ёсць нейкі прадпрымальніцкі дух, у якіх ёсць разуменне, што яны могуць нешта рабіць. Вот яны з'язджаюць, застаюцца людзі альбо па нейкіх прычынах не могуць з'ехаць, альбо людзі, у якіх, у прынцыпе, немає ніякіх амбіцый, у іх там задавальняе атрымліваць там 200 баксаў у нейкім класе умоўным. Вось. І агулам для краіны гэта катастрофа. Вось. Тут яшчэ таксама цікава, калі, напрыклад, тэарэтычна зменіцца сітуацыя там праз год, то, напэўна, частка гэтых людзей дастаткова вялікая вернецца, а калі тыя змены адбудуцца там, не ведаю, праз 10 гадоў, вось, то шмат хто з тых людзей, хто зараз за мяжой, яны абрастуць нейкімі сувязямі сацыяльнымі, так у тых краінах, куды прыехалі, ну і так вернецца просто абсалютны мінімум. То бок, што зараз такі тренд, што калі мы гаворым агулам пра насельніцтва, то яго якасць, калі так дарэчы сказаць пра якасць насельніцтва, ну яно пагаршаецца. Таму нейкі прагноз рабіць, прынамсі пазітыўных сцэнароў у бліжэйшай перспектыве, ну, я, на жаль, не бачу. А калі ўсё ж такі цуд адбудзецца і нас будзе чакаць станоўчая і светлая будучыня, то кім бы ты сябе бачыў на радзіме ў родным горадзе? Да, у мяне няма такіх звыш вялікіх амбіцый. У прынцыпе, я хацеў б займацца тым, чым займаўся. У мяне была там невялікая справа свая, займаўся электрыкай. У прынцыпе, это прыносіла мне дастаткова стабільны і нармальны доход. Таму я хіба што б гэтым, можа быць, і хацеў бы займацца. Можа быць, там уже, калі там уже зусім фантазіраваць, стварыць нейкі гарадскі партальчык, бо вот на сённяшні момант это дзіўна гучыць, як бы такі адзін з цэнтральных беларускіх гарадоў, там у прынцыпе нейкая альтэрнатыўная думка, яна ніяк не прадстаўлена, то бок там ёсць як быццам быў незалежны партальчык, які піша выключна вот у рэчышчы. Ну, это такая вот, атрымліваецца такая кіберраёнка з нулевым узроўнем крытыкі, якая там просто адпрацоўвае там на рэкляме нейкія зарабляе грошы, ну, то бок сродкам масавай інфармацыі это не назовеш. І вот у горадзе там з насельніцтвам 108 там тысяч колькі. Просто няма ніякай альтэрнатывы такой думкі, якая навязваецца вось беларускай улады. Можа быць, так тэарэтычна, можа быць, чымсьці такім займаўся, але вот так, калі казаць, вот прямо конкретно зараз, завтра наступила наша вот эта светлая будучыня, без ебатик, без всей этой фигни,
то якби я б займався тим, чим займався, електрикою, і мені це задовольняє на 100%. І якби бавив би час з дзецьмі. Не больш за тое, хіба што. На гэтым месцы так і хочацца сказаць тост, каб усё прыгаданае спраўдзілася. Як там кажуць, будзьма! Дзякуй за цудоўную размову пра Салігорск, дзякуй табе, Павел. А мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы можаце знайсці у iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Дзякуй за гэтую гутарку. Не забывайце пра свае родныя гарады, пра свае родныя мясціны. Думайце пра іх, дбайце пра іх, і ўсё будзе Беларусь.